пажары ў бабруйскім раёне загінуў мясцовы жыхар Сибірша, у вёсцы Бірша гарэў прыватны жылы дом. Падчас ліквідацыі пажару ў адным з спакоі выратавальнікі знайшлі цела 52гадовага гаспадара дома ўладання. Спецыялісты не выключаюць, што ўзгаранне магло адбыцца з-за неасцярожнасці прыкуэнні. Праверку па факце гэтага здарэння праводзіць бабруйскі міжраённы аддзел следчага камітэта.